У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами і з Духом Твоїм. Нехай веселиться серце тих, хто шукає Пана. Шукайте Пана і моці Ягоної, шукайте стяж обличчя Його. Сьогодні, дорогі парафіяни, у костелі католицькому 30-та звичайна неділя. Наше Боже Слово Костела, яке почуємо сьогоднішню неділю, особливим чином показує на святарську моць Єсуса Христа, який чинить добро. Він оздоровляє слепого. Сляпий кличить при дорозі, просить Єсуса Христа, і той не проходить обияково. Що тобі зробити? Хочу, щоб я бачив. І Христос говорить, будь чоловіком, який бачить. Злюблені, сьогодні хочемо звернути увагу не тільки на світло, на зрок наших очей, але так само є ще більш проникливе світло в очі нашого серця, нашої душі, які бачать не тільки, що навколо мене, але і Божі речі спозирають, зауважають Божі речі, вміють вибирати серед шматликих пропанов наружного характеру тое, што найбольш карыснае і тое, што вечнае. Умеюць адрозніваць вочы нашай душы тое, што Божае, і тое, што чыніць мяне па-сапраўднаму шчаслівым чалавекам. Нехай нашае сэрцы на пачатак святой Еўхарыстыі будуць адкрытыя на Духа Святога, які дапамагае нам выбіраць тое, што найлепшае і што служыць, каб быць сапраўднай асобай паводле Божага сэрца. Гэтую святую Еўхарыстыю адпраўляю за всю нашу парафію. Перапросім Бога за наши грахи, каб мы годна, з чистым серцем могли скласти найсвятейшую ахвяру. Сповідаюся Богу Усемагутному і вам, брати і сестри, що зграшив я вельми думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую заўсёды Панну Марию, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сестры, помолиться за мяне да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемагутны, і, отпустивши нам грахи, доведе нас до життя вечного. Змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. На вишинях Богу, а на землі супокой, людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Деля великой хвалы Твоей. Пане Божа, хвала дару небесный, Божа Отча всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Божа, баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грахи і скету,
змилуйся над нами, які береш на себе грехи світу. Прими моление наше, яки сядешь, праворучайся, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Аминь. Молимся. Усемогутный вечный Боже, умацуй нас у веры, надеи и любови. Научи нас шановать Твои заповеди, как мы могли стать годными Твоих обетований. Праз Пана наша Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки и вечные. Читання книги пророка Єремії. Так каже Пан. Радостно співайте для Якуба, ускликайте перед головою народов, обвящайте, прославляйте и говорите, збав, Пане, народ свой, решту Израиля. Вось я выведу их с полночной земли и зберу их з усіх межаў земных. Сирот их сляпы и кульгавые, тяжарная разом с парадзіхай. Сюды вяртаецца вялікая грамада. Яны пайшлі з плачам, але з суцяшэннем іх павяду. Прывяду іх да потокаў вады роўнай дарогай і не спатыкнуцца на ёй, бо я стаў айцом Ізраіля, і Эфраім мой сын першародны. Гэта Слово Божие. Великие речи вчинил Пан для нас. Великие речи вчинил Пан для нас. Коли Пан перемянил лёс Сиону, мы были бы саму сне. Вусны наши тады были полные смеху, а язык спевал з радости. Великие речи вчинил Пан для нас. Тады говорили між народами, великие речи учинил Пан для их. Великие речи учинил Пан для нас, и мы узрадовались. Великие речи учинил Пан для нас. Змяни наш лёс, о Пане, як потоки на полдень. Хто в слезах сеял, будет с радостью жать. Великие речи вчинил Пан для нас. Тих, хто іде і плаче, несучи на
Читання послання до Габриїла. Кожний перший святар, якого вибирають з людей, призначений для людей у справах Божих, ка приносить дари і ахвяри за грехи. І він може спочивати з тим, хто не ведає і блукає, бо і сам має у собі слабость. Тому він повинен як за народ, так і за себе приносити ахвяри за грехи. І ніхто сам не бере собі гэтага гонору, а проч покликана Богом, як і Аарон. Так і Христос не сам собі прославив, ставши першосвятаром, але той, хто сказав йому: «Ти син мой, я тебе сьогодні народив». Як і у іншому місці каже: «Ти святар навеки, на узор Мельхізедека». Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Наш Спавця Єсус Христос знішив смерть, а життя освятлив праз Євангеліє. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Marka. У той час, коли Jezus wychodził z Jerichona ze swoimi włóczniami i z wielkim natłupem, Bartymej, syn Tymeja, ślepy żebrak, siedział koło drogi. Пачуўшы, што гэта Езус Назаранін, ён пачаў крычаць: «Езусе, сыне Давіда, змілуйся нада мною». Многія загадвалі яму змоўкнуць, але ён яшчэ мацней крычаў: «Сыне Давіда, змілуйся нада мною». Езус спыніўся і сказаў: «Паклічце яго». І паклікалі сляпога, кажучы яму: «Смялей уставай, ён кліча цябе». Скінуўшы плашч, той падскочыў і падышоў да Езуса. І адказваючы яму, Езус сказаў: «Што хочаш, каб я зрабіў табе?» Сляпы сказаў яму: «Настаўнік, каб я зноў бачыў». Езус сказаў яму: «Ідзі, вера твая вылечыла цябе». І той адразу пачаў бачыць і пайшоў за Езусам па дарозе. Гэта слова Пана. Детки, ходите ближе до алтаря. Я ведаю, что вас сегодня не шмата, и ходите. Слухайте, расскажу вам сегодня такую историю, якая со мной аднойчы здарылася. Я долго смеялся з гэтай гісторыі, а пазней разважаў пра пэўныя наступствы гэтай гісторыі. Видите, мы у касцёл прыходзім часам з таким элементам вопраткі, які абавязкова гаворыць, трэба насіць. Што гэта такое? Ой, закруціў отец Михаил, да? Попробуй тут угадай. Маска. Маска, да? Маска. Чаму мы маски носім цяпер? Хто падкажаць? Потому что коронавирус. Коронавірус, пандемія, можна захварэць, да, ён небяспечны. Таму урачы, эпідэміолагі гавораць: насіце маскі, каб сябе не заразіць іншых, да, каб не заразіцца, не заразіць іншых. Ведаеце, я аднойчы увечары пайшоў у краму. Ну, ксяндзу таксама трэба есць,
хлеба купить, молока купить, іншых продуктов. И выхожу, да, Саша показывает, конечно, да. И выхожу, и, конечно, взял с собой маску, и маску апранул не так, как все апранаюць, вот так, да, на нос, на рот. Вышло так, что маска мне апранулася иначе, зараз покажу я. Вось так. І я так секунд 5-7 пакуль справіўся з гэтай маскай. І ведаеце, што я тады падумаў? Першае падумаў, каб только не ўбачыў, які католік ксяндза з маскай на вачах. Неправільна апрануў. Першая думка ў ксяндза появілася, каб людзі з ксяндза не пасмяяліся. Думаю, смешна. Другое, што падумаў, цёмна, нічога не бачна. Это быў ужо вечар, і маска цёмная, нічога не бачна. І я ведаў, дзе крама, ведаў, дзе тратуар, ведаў, дзе дарога, але я затрымаўся, я далей не ішоў, таму што нічога не бачыў. Раптам хтосьці зайдзе перада мной, я яго зб'ю, будзе не вельмі непрыемна. Я стаў сляпым на 7-10 секунд. Я затрымаўся, я падумаў, што з мяне могуць пасмяяцца, маску не так носіць, я не бачыў, што перада мной, што за мной. Я нічога не бачыў, я страціў кантакт, таму што маска была напранута не там. Я падумаў, а як сябе адчувае чалавек, які не мае зроку? Сённяшняе Евангелие гаворыць пра такога чалавека, які ад самага нараджэння ввогуле нічога не бачыў. І я падумаў, а як ён адрозніваюць колеры? Як ён адрозніваюць дзень ад ночы? Як ён заўважае прыгажосць восені, вясны, што такое зіма, што такое сонца? І гэты чалавек не ведае, што гэта такое. Ведаеце, это складана, можна апісаць, ну, разумееш, роза выглядае вось так, вось так, вось так, такія лепясткі. Але як ты апішаш колер чалавеку, які не бачыць? Это вельмі складана, это немагчыма. Ведаеце, у Польшы ёсць такая вёска, якая называецца Ляскі. І ў этой вёсцы ёсць такая спецыяльная школа, невялічкая, там навучаюцца дзеці, якія не бачуць, якія нарадзіліся і не маюць зроку. Это цікавае такое месца. Чым цікавае? Не таму, што пацікава паглядзець на дзяцей, якія не бачаць. Это больно, это вельмі смутна, але цікавы досвед, як дзеці апавядаюць пра гэты мір. Яны маюць надзвычай цікавы слух, яны ўсё чуюць. Яны чуюць крокі, як ідзе іхны любімы настаўнік. Яны яго пазнаюць па кроках, па голасу. Яны пазнаюць свайго любімага настаўніка па дотыку, як ён з імі вітаецца, дакранаецца. Яны адразу ведаюць, хто гэта. Яны умеюць прыгожа распавядаць, фантазіраваць, распавядаць, хаця ж не бачаць і колеру. Яны чуюць запах. По запаху распазнаюць нават людзей, которые прыходзяць, настаўніку сваіх, да, педагогаў. Але гэтыя дзеці, яшчэ што вельмі цікава, умеюць прыгожа маліцца. Так прыгожа маліцца, дзе вельмі рэдка можна сустрэць, што дзеці ввогуле так прыгожа могуць маліцца. Чаму? Ведаеце, я задаваў сабе пытанне, чаму дзеці не бачаць зроку, не бачаць, маюць кепскія вочы, нічога не бачаць, а умеюць прыгожа маліцца і такі глыбока гаварыць пра Бога. Таму што ў іхным сэрцы развіта штосьці глыбокае у адносінах з Богам, такое, якое не змерыеш, не падтрымаеш, не праверыш. Такое ўнутранае пачуццё, што ў іх унутраны мір яшчэ больш адкрыты на таго, каго мы вачыма не можам убачыць, а які ёсць. Ведаеце, дзеткі, нашы вочы вельмі часта глядзяць, што любіць глядзець. Ну, раскажыце, што вы любіце сваімі вачыма глядзець? Телевизор. Тэлебачанне, да. Што яшчэ ахвотна любіце? Маю свабодны час, што я зраблю з гэтым часам? Ну? Книги. Ой, не пачуў? Книги читать. Кнігі чытаць? Вау. Телефон. Тэлефон, да, там много цікавых рэчаў. Рисовать. Маляваць, да. Дарэчы, дзеці, якія не бачаць, яны не могуць маляваць, яны не могуць адрозніць алоўку, колеру, яны не ведаюць, што такое колер. Ведаеце, вельмі часта шмат такіх рэчаў, дзе нашы вочы хочуць паглядзець, рукі дакрануцца, штосьці зрабіць, таму што это мы бачым, это прыгожы дар. Але часам гэты прыгожы дар
можа таксама перашкодзіць нам знайсці час і для Бога. А гэта і дзеткі. Яны кожнага дня знаходзяць час для Бога. Да, гэтай школай займаюцца сёстры законныя. Яны вядуць гэтую школу, навучаюць, дзеці гэты умеюць чытаць. Ведаеце як? Пальчыкамі. Яны дакранаюцца да такога алфавіта, які называецца брауль. Яны чытаюць пальчыкамі, чытаюць кнігі, яны пішуць такія літары, выбіваюць, і яны так пішуць лісты адзін аднаму. Таму што пальчыкамі гэта магчыма. Канешне, пры сучаснай тэхніцы яны могуць размаўляць па тэлефоны таксама, па планшетах настаўнікі дапамагаюць, это таксама, але ім гэта складана, таму што яны самі не могуць тэлефанаваць, яны не бачаць, што націскаць. Дзеткі, аб чым хачу сказаць? У сённяшнім Евангелі быў чалавек, які не меў зроку ад нараджэння. Ён чуў запахі, ён таксама ведаў, што адбываецца, але хацеў бачыць. І калі ён звярнуўся да Езуса Хрыста, я хачу бачыць, Езус Христус яго аздаравіў. Людзі яму гаварылі: маўчы, ціха, не ідзі да Езуса. А ён мацней крычаў. І Езус яго аздаравіў, таму што хацеў быць чалавекам ва ўсёй прыгажосці. Бачыць, адчуваць, умець бачыць, што тварыцца навокал. І Христус яго аздаравіў. Дзеткі, мы маем вочкі, маем здаровыя ввогуле позірк, жыццё, да? І гэта дар, у якім Бог запрашае. Маючы гэты дар, не забывайся таксама глядзець на Бога, на малітву, шукаць Бога сярод гэтага свету, каб не толькі ўмець, да, паглядзець тэлефон, да, пачытаць, да, памаляваць, да, але і знайсці час перад сном асабліва, каб супольна памаліцца, падзякаваць Богу за прыгожы дар здароўя, падзякаваць Богу за сваіх бацькоў, за сваю сям'ю і умець радавацца па-божаму жыццём. Дзякуй, дзеткі, вяртаемся на месца. Некалькі яшчэ слоў хацеў падзяліцца. Мяне сапраўды вельмі моцна калісьці ўразіла, калі разважаў пра школу ў Лясках, дзе дзеці не бачуць і як сёстры імі займаюцца. Канешне, паявілася некалькі пытанняў, напрыклад, чаму Бог дапускае, што чалавек нараджаецца без зроку, альбо чаму так здараецца, што ў вачах людзей той, хто не бачыць, альбо калека, ён горшы, да? Чаму ў нашым ацэнцы ён горшы, да? Але калі глядзець праз прызму Евангеля, то можна ўбачыць, што такія асобы вельмі часта больш глыбока адкрытыя на Бога. І такія асобы могуць больш прыгожа расказаць, які ёсць Бог. Таму што там, што не бачыцца зрокам, вельмі часта адчуваецца ўнутраным мірам. І гэты досвед Бога вельмі часта у такіх асобаў з'яўляецца намнога прыгажэйшы, глыбейшы, чым у чалавека, які нават бачыць. Каб зразумець гэта чалавека, аб якім гаворыць Евангелие ад Лукі, чалавека, які быў Тымей, Бартамей, сын Тымея, які быў хворы, прабачце, Евангелие ад Марка, можна сабе уявіць, стаць на яго месца. Жыццё ідзе каля мяне, все навокал квітнее, але я не удзельнік гэтага жыцця. Жыццё застаецца збоку. Христус паказвае іншы ракурс жыцця кожнага чалавека. Можна быць нават не бачучым, але калі ты блізка з Христом, жыццё ідзе ў вялікай глыбіні, у вялікім духоўнай глыбіні. Ведаеце, я працаваў у Друі, і калі працаваў, там ёсць такая недаездовая парафія, Малькі называецца. І мне людзі распавядалі пра такую не раз надзвычайныя такія падзеі, што у этой капліцы часам гарыць свет. Да. Вось так проста, гарыць свет. Я не давяраў, правяраў, трэба ж праверыць всё. І аднойчы пытаюся тых людзей, которые там апекаваліся этой капліцы, калі будзе гарэць свет, да,
а вы выключылі яго, дайце знаць, я хачу прыехаць, паглядзець, даведацца. І калісьці памятаю, перад Божым нараджэннем з сястрой Ухарысткай мы падрыхтавалі гэтую капліцу да Божага нараджэння, і на вельмі старенькая, там ледве стаяла. Вярнуліся дадому і тэлефануюць, та жанчына адказная, гаворыць: «Отец Михаил, ну прыязджайце, у капліцы гарыць свет». Я прыехаў, конечно, я света ўжо не ўбачыў, да? Але некалькі сведкаў, якія гавораць: мы выкруцілі пробкі, все выключана, то есть фізычна это нереальна, тэхнічна, каб свет гарэў, а капліца ззяла, як быццам бы вялікія промні ішлі з гэтай капліцы. І некалькі сведкаў бачылі гэта, або апавядалі, сосед прыйшоў, говорить: «Што вы, свет не выключылі?» Не, мы выключылі, пробкі выкруцілі, да? Я пытаюся гэтых парафіян: «Дык як вы думаеце, з чым это звязана?» Говорить: «А была у нас такая дзяўчынка, якая памерла ў 17 год, але она была вельмі пабожная і вельмі моцна цярпела. У яе было цярпенне, што яна ляжала ў ложку, і яна, церпячы, ні разу ні на кого не нарыкала. Яна гаварыла, што я ахвярую сваё цярпенне за гэтую парафію, за гэтую капліцу, а калі я дайду, я буду апекавацца гэтай капліцай». Яна памерла ў вельмі маладым узросце, кожнага дня святар прыхадзіў да яе святой камуніі, удзяляў святую камунію. І гэты парафіяне гавораць: мы лучым гэты цуд з гэтай дзяўчынай, якая і пахаваная каля гэтай капліцы. Канешне, да сённяшняга дня ніхто не займаўся справай там расследавання, беатыфікацыі ці кананізацыі, але парафіяне свята перакананыя, што менавіта гэтая дзяўчына чыніць так, што гэтае святое месца з'яўляецца такім надзвычайным, што надзвычайна ёсць цуд, час ад часу, які здараецца. Але цікавы факт жыцця, калі глядзіш на жыццё гэтай дзяўчыны. Чаму Бог дазваляе, што часам бывае такое фізычнае цярпенне, але адначасова душа поўная глыбокай надзеі. Часам здараецца так, што мы, як здаровыя людзі, не ўмеем ва ўсёй паўнаце радавацца жыццём і дзякаваць Богу. А чалавек, які перажываў вялікую, скажам, з людского пункту гледжання трагедыю, быў Богу удзячны. Узлюбленыя, можна мець здаровыя вочы і быць нешчаслівым, а можна быць хворым і быць шчаслівым, але інакш, па-божаму. І часам таямніца гэтага Божага шчасця крыецца у жыцці чалавека, які глыбока паяднаны з Богам і беражэ ягоныя законы, а Бог дае асаблівую ласку, ласку духоўнага шчасця, якая паказвае іншы ракурс прыгажосці людскога жыцця. Няхай гэтыя словы будуць нам запрашэннем, што нават будучы гэтым Бартымеем, сынам Тымея, як сляпы чалавек, які не бачыць, які не дасведчвае пэўных рэчаў, мае абмежаванае жыцця, але можа быць шчаслівым, калі кранаецца Хрыстус і аздараўляе ягоную душу. І тады, як Бартамей, сын Тымея, жадаем ісці за Христом і яму дзякаваць. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца Усімагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, дзеля нашага спаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам
належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі і апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ў васкрашэнне памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Спадзяючыся на дапамогу Езуса Хрыста, добрага пастара, які збірае людзей у сваім касцёле, каб адарыць іх вечным жыццём, узнясём да яго нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб запанавала ў ім сапраўдная еднасць, да якой паклікаў яго Езус Христус. Цябе просім. Молімся за святога айца Францішка, каб гэтак, як апостол Пётр, ён умацоўваў веру сваіх братоў. Цябе просім. Молімся за ўсіх людзей, якія сталі ахвярамі стыхійных бедстваў, каб яны атрымалі магчымасць распачаць новае жыццё. Цябе просім. Молімся за медыцынскіх работнікаў, каб яны з адказнасцю ставіліся да сваёй працы і бралі прыклад з добрага самараніна. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых, родных, блізкіх, каб з крыніцы Божай міласэрнасці яны атрымалі адпушчэнне грахоў і вечную радасць. Цябе просім. Молімся за нас тутай сабраных, каб удзел у таямніцы святой імшы даў нам сілы для перадольвання штодзённых праблемаў і клопатаў. Цябе просім. Божа, Ты праз ласку Духа Святога напоўніў дарамі любові сэрцы Тваіх верных. Выслухай нашай малітвы і ўчыні, каб усе людзі любілі Цябе больш за ўсё і з любоўю выконвалі Тваю волю. Праз Хрыста, Пана нашага.
Молитесь, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Пан Бог усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костолу Святому. Усемогутний Боже, покорно Тебе просим, глянь на дары, які ми складаем Твоего і величи, і учини, каб гэтая ахвяра послужила помноженню Твоей славы, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серце, Возносим до подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, всемагутны вечны Божа. Ты праз кроў свайго Сына і моц Святога Духа сабраў да сябе сваіх дзяцей, якіх грэх аддаліў ад Цябе, каб Твой люд, з'яднаны на ўзор Святой Тройцы, стаў касцёлам, Христовым целам і жывою святынёю Духа Святога дзеля хвалы Тваёй бязмежнай мудрасці. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный. Небо і земля, полная хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святый, крыніца усялякай святасці. Таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Єсус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Єсуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обращает свет свою по Иисусу. Вызнаем Твоему воскресенье и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў в адном. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам,
біскупом нашим Юзефом і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твою ласці дійшов з цього світу, і дозволим убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святим Юзефом, її обранником, со святими апостолами і всіми святими, які спрадвеку подобалися Тебе, как с ими мы хвалили, прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Прас Христа с Христом и в Христе, Тебе, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, прас усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласково супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху, и захованные от усяляка неспокою чекали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласковый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до меня, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя.
Узрадуемся, что Бог нас збавил, и прославим Его святое имя.
Помолимся. Боже наш Отче, нехай у ділу святої Ахвяри здійснить у нас справу збавлення, каб ми досягнули справдної єдності з Христом, якого тепер приймаємо в Евхаристії, який живе і володарить на віки вічні. Душпастерські об'яви. Сегодня в Костеле католицким 30-я звычайная неделя, 24 кастрычника. На ближайшем тыдні Костел католицкий святкуе свята святых Симона и Юды Тадеуша апостолов у четверг, 28 кастрычника. Варто узгадать, что в этот день мае свои именины ксёндз арцыбіскуп Тадеуш Кондрусевич, тому варто памятать особливым чынам у гэты дзень у інтэнцыі арцыбіскупа. Святая імша на ближайшем тыдні у нашай парафіі, у нашым санктуарыі будзе адбывацца наступным чынам. У панядзелак і суботу раніцай у гадзіне 9, у аўторак, сераду, чацвер, пятніцу вечарам у гадзіне 18. Увага, у наступную нядзелю 31 кастрычніка святая імша будзе у гадзіне 10 на могілках пры выездзе з Жодзіну на напрамку Барысава. Гэта імша будзе на ўшанаванне ўсіх памерлых. У гэты дзень не будзе святой імшы ў гадзіне 9, а таксама ў гадзіне 11. Імша святая ў гадзіне 18 будзе ў нашай святыні. Такая ёсць традыцыя, што з 1 лістапада, 1-2 лістапада мы молімся за нашых памерлых, адзначаючы дзень усіх святых, усіх памерлых. І на працягу ўсяго тыдня будзем маліцца за памерлых. Это называецца актава малітвы за памерлых. І ў нашай парафіі у нядзелю, якая прыпадае найбліжэй гэтых святаў, мы молімся на могілках за тых, хто адышоў да вечнасці. Нават нягледзячы на тое, што часам нашы родныя, блізкія, пахаваныя, можа, ў іншым месцы, сам знак малітвы за памерлых на могілках з'яўляецца пашанай да нашых памерлых. І таксама мы паколькі не ведаем, хто з іх збаўлены, хто не, за іх узносім малітвы і верым, што міласэрны Бог праз нашыя малітвы жыццём вечным адорыць тых, хто яшчэ не дайшоў да гэтага стану. У сувязі з надыходзячым тыднем малітвы за памерлых, гэта будзе з 1 лістапада, у нас будзе тыдзень актавы разам з нешпарамі, малітва за памерлых. А нешпары распачнуцца ўжо 31 кастрычніка у нядзелю пасля вячэрняй святой імшы і будуць трываць да кожнага дня аж да суботы актавы за памерлых. Нешпары будуць пасля імшы ў гадзіне 18. Трывае месяц кастрычнік, і ў традыцыі касцёла ён прысвечаны Марыі. Запрашаем яшчэ гэты тыдзень памятаць асаблівым чынам на малітве, у малітве на святым ружанцы. 18 кастрычніка, это панядзелак, а 18 гадзіне адбылася агульнабеларуская супольная малітва дзетак на святым ружанцы у рамках сусветнага аб'яднання. Мільён дзяцей моліцца на ружанцы. Шчыра дзякую дзецям і бацькам з нашай парафіі, які прынялі ўдзел у гэтай малітве. Быў тэлемост паміж рознымі дыяцэзіямі Беларусі, вельмі дастойна гэта выйшла, хоць шмат было і перажыванняў. Хтосьці з нашых парафіян, магчыма, маліўся дома праз інтэрнэт. Варта такую ідэю падтрымліваць. З гэтай нагоды для дзяцей ёсць невялічкія падарункі. Хто не быў у касцёле гэтага дня, калі ласка, зайдзіце пасля імшы ў закрыстую, дзеткі, атрымаеце скромныя падарункі. 30 кастрычніка ў гадзіне 18 вечарам адбудзецца, это субота, адбудзецца адарацыя на свяцейшага сакраменту, якую дапамагае арганізаваць моладзь нашай парафіі. Будзе прыгожая аправа музычная, Божае Слова, магчымасць споведзі, разважанне над Божым Словам, малітоўнае разважанне. Таму запрашаю таксама прыняць удзел у гэтай адарацыі. Бліжэйшая субота у 18 гадзіне. І адарацыя будзе ў рамках таксама катэхезы для моладзі нашай парафіі, якая зазвычай у гадзіне 18 мае катэхезу. Узгадваю, што кожную сераду пасля святой імшы молімся нешпары за памерлых, і кожны чацверг пасля святой Еўхарыстыі адбываецца адарацыя на свяцейшы сакрамент у цішыні да гадзіны 20, на якую запрашаем. Таксама у нашай архідыяцэзе адбылася значимая падзея учора. Учора
ksiądz arcybiskup Józef Staniewski прийняв посаду ардынарыя Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. Гэта адбылося ў катедры, і ад сённяшняга ўжо дня у каноне рымскім, калі молімся за нашага біскупа, то ўжо молімся не за Казіміра Великасельца, але за Józefa Staniewska. На заканчэнне святой імшы памолімся да святого Михаіла Арханёла. Святый Арханёле Михале, беражы нас у змаганні, будь нам абароною супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, які на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Святый Айцец Станіслаў, ласкавы заступнік у Бога, абаронца пакрыўджаных і апякун жыцця в небяспецы. Ты заўсёды рупліва служыў Езусу і яго беззагананай маці для ратавання несмяротных душ і спачуваў усялякаму цярпенню. Давяраючы твайму заступніцтву, прыбягаю да цябе і прашу, не адмаўляй мне ў дапамозе. Выпрасі для мяне ў Бога ласку, аб якой з даверам прашу, і дапамажы мне ўсё жыццё выконваць волю нябеснага Айца. Амэн. Пан з вамі. Няхай вас благословіць всемагутны Бог Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Христа.